Пытанне, мяне зовут Ксения Шталенкова, і сёння я чытаю раздзел 8 з майго рамана «Губернскі дэтэктыў. Справа аб крывавых дукатах». Каб забыцца на нікчэмныя крыўды, таксама скіраваныя і на самую сябе, панна Пракшына вырашыла скарыстацца правераным сродкам і прысвяціць наступны дзень самаўдасканальванню духоўнаму і фізічнаму. Апрануўшы чырвонае трыко, якое ёй выпісалі з Еўропы, дарэчы, знайсці мадэль маленькага памеру было няпроста. Чамусьці не прыходзіла да галавы вытворцам, што гімнастыкай мусіць займацца не толькі мужчыны. Яўгенія Канстанцінаўна метадычна даводзіла ўласную асобу да апошняй знямогі. Думкі ж свае яна намагалася пры гэтым ухіліць у бок гісторыі з фабрыкаваннем дукатаў. Але чым мацней сябе прымушала, тым часцей узгадвала пра Падгорскага. Як гэта бабуля учора яго назвала? Ендрусь? Гучыць ласкава. Тьху, трэба думаць пра штейны і файнавы манеты. Вось як гэта звязана. Ясна, што маўчыць інжынер не проста так, але пэўна нешта там заблытана. Мо ён праз гонар не можа сказаць. Ха, Ендрусь. Чаму не абраў другое імя, як знакаміты цёзка? Тадэвуш таксама вымаўляць не кепска. Дымаецца ў сугучы гэтым свой няўлоўны шарм. Аднак жа не. Яму тут зашмат кансерватызму, вядома ж. Выкрэслівае з самога імені свайго усялякі намёк на сувязь з радзімай. Чаму ж тады прадстаўляецеся вы, шаноўны Андрэй Вікенцівіч, прозвішчам не пращура, пазбаўленым непажаданых connotations, а бацькавым? Навошта дзедух на ваш стараўся? Альбо так вы пакідаеце за сабой права на дзёрзкасць? Годзе. Канцэнтрацыя на інжынеру Штейне, Людвігу Восіпавічу, выдатным механіку, які зняволены праз... Чакайце ж, Восіпавічу, кажаце вы? Яўгенія Канстанцінаўна зрабіла спрытны кульбіт і паскочыла на месцы. Вось гэта заварот. А яна заўжды ведала, усё, што дбайна хаваецца, абавязкова выйдзе вонкі самым нечаканым чынам. Калі нехта прыкладзе дастаткова разумовых высілкаў, канешне ж. Проста бліскуча. Панна Прыкшына павагалася. Запісаць сваю здагадку ў журнал альбо адразу бегчы да татухны. Усё ж справядліва будзе здзейсніць спачатку другое, на таткі пачакаюць. Дзявіца пабегла ў калідор, каб праз гасцёўню хутчэй апынуцца ў Wonder Room, дзе пан Пракшын таксама разбіраў звычайныя паперы. Як жа найбольш лаканічна і эфектна абвясціць, што Штейн насамрэч ніякі не Штейн, а файнаў сын, ды золата ён атрымаў у спадчыну. Ох, верыла яна, што хутка яе чакаюць новыя выкрыванні. Дзякуй бабулі за карысны расповед. Ну і ўласныя аналітычныя ўменні прыніжаць не варта. Заскочыўшы ў гасцёўню, панна Пракшына ў жаху ускрыкнула і паспрабавала закруціцца ў парцьеру, але ледзь не абарвала яе і пабегла хутчэй назад. Што Падгорскі робіць у іх дома? Дзявіца яшчэ не сустракала нікога ў сваім жыцці, хто ўспрымаў бы запрашэнне завітаць так літаральна і нахабна. І гэты штодзённы позірк панад газетай. Добра хаця, што пад трыко яна апранула сарочку. Яўгенія Канстанцінаўна замкнулася ў ваннай і пусціла слабы струменьчык халоднай вады. Калі ж прыдумаюць такую сістэму водазабеспячэння, каб з крана лілася адразу цёплая, ды паўнавартасным патокам. Ну нічога, яна загартаваная, можна і пацярпець. Пакуль ахапка нагрэе збан, дык пройдзе процьма часу. Дзявіца прабралася ў свой пакой і паклікала пакаёўку. «Ахапка, дзе ты ходзіш?» – накінулася яна на дзяўчыну. «Чаму не сказала пра візіцёра?» «Ды ён толькі што прыйшоў. Сказаў, што да бабулі вашай. Вось я па яе і пайшла, паначка», – апраўдвалася тая, дапамагаючы Яўгеніі Канстанцінаўні зацягнуць гарсэт. Панна Прыкшына пагардліва хмыкнула. «Значыцца, да бабулі. Ну і добра, тады яна ўвогуле не будзе да яго выходзіць. Усё ж трэ ўзрадаваць татухну на конт Штейна, так што ёсць у яе прычына не марнаваць час на гасцей». Нарэшце, скончыўшы з уборам, дзявіца адпусціла пакаёўку і на ўсялякі выпадак апырскала сябе з ног да галавы парфумай. Калі яна кралася ў абыход гасцёўні, з дзвярэй выплыла бабуля і зрабіла ёй знак. Яўгенія Канстанцінаўна прыкінулася, што не ўбачыла, і, незалежна задраўшы галаву, рушыла далей, але пані Ілініч Вялькоўская была няўмольнай. «Даражэнькая, нарэшце ж ты спусцілася, мы ўжо думалі выправіць агапку шукаць цябе». У гасцёўні сабралася ўся сям'я, здаецца, яны чагосьці чакалі, пяшчотна пазіраючы на Падгорскага, нават Тэдзі. Пабачыўшы Яўгенію Канстанцінаўну, гость іх не ўзняўся, ды прывітальна пакланіўся ёй. «Вы, як заўжды, саму хараство», – адзначыў ён. «Чарговы пошлы камплімент, а ў самога вунь як іскаркі ў вачах зіхцяць. Ведае яна, якое хараство ён мае на ўвазе». Падгорскі ўзяўся ўхваляць спартовыя звычкі. «З чаго б?» Завязалася нейкая размова, у якой дзявіца наўмысна не прымала ўдзелу. Але ж калі татухна ў захапленні павярнуў да ўлюбёнага бізнес, то матухна састроіла яму страшныя вочы.
Зусім забыўся, мушу на гадзінку адысці да ўпраўлення земляробства. Татух напляснуў сябе па лбе. Ды добра, што гэта зусім блізка, то спадзяюся, павяртанне яшчэ застану вас тут, Андрэй Вікенцівіч. Ён горача паціснуў падворскаму руку і сышоў. Матухна з бабулі пераглянуліся і, няўлоўна кіўнуўшы адна другой, нязмушана павярнулі галовы ў бок акна. «Якое дзіўнае сёння надвор'е», – заўважыла пані Констанцыя. «Такое сонца быццам яшчэ жнівень. Як гэта? Лете де ла Сен-Мартен? То бок, лета святога Мартына. Я чула, у Амерыцы яго называюць зараз індыйскім», – падтрымала размову матухна. «Як ні назаві, а ўсё адно. Сядзець дома ў такую пагоду нельга», – прысудзіла бабуля. «Андрэй Вікенцівіч, ці ж не складзяце вы кампанію нашай Яўгеніі?» З вялікай асалодай пагадзіўся Падгорскі, калі толькі паненка сама не супраць. Дзявіца ліхаманкава шукала падставу, каб нікуды з ім не ісці, але ж матухна, відаць, падзяляла намеры пані Канстанцыі. «Сапраўды, Жэнюшка, вось і набудзеш новых шыткаў, сама ж нядаўна казала, што спісала апошні». «Нічога падобнага! Заставалася ў яе яшчэ цэлых два некранутых пяром журналы, але ж атраманту і сапраўды было б купіць няблага. Добра, яна сходзіць з ім на шпацыр, толькі каб не крыўдзіць матухну. Але ж бабулі гэтых заходаў яна не даруе». «Ірады таксама з сабой прыхапіце», – параіла наўздагон тая. «Ну а мы паклапоцімся пра абед, праўда, Альжбета?» «Дык вось яно што. Яны чакаюць, што ён не проста суправодзіць іх стэдзі да крамы пісьмовых прылад і назад, але яшчэ і на дзіннер застанецца. Abominable!» Панна прыкшына нашапіла на пса шалік на манер Гарыбальдзі, каб не прастыў, усё ж можа быць на дварэ ветрана. Прыхапіла рыдыкюльчык з грашыма, якія нядаўна адыграла ў татах на назад, і выправілася на вуліцу. Падгорскі лезь дагнаў. Але каля параднага Яўгенія Канстанціна сумелася. Стаяла перад ёй фацэтная каляска, а на козлах сядзеў чарнявы касмач у блюзнерскім цыліндры з пер'ем ды яркімі стужкамі. Пабачыўшы незразумелую грамадзіну, якой звычайна тут не стаяла, Тэдзі, вядома, пачаў брахаць, адскокваючы назад. Калматы павярнуў нагу галаву, і панна прыкшына ўбачыла брыдкі шнар ад вока да самага падбароддзя. «Як вам мой Міро? Выключны красун і выкрадальнік дзявочых сэрцаў!» Падгорскі весела падміргнуў фурману. «Ну што ж, вядзіце мяне, пані Яўгенія, я тутэйшых месцаў амаль не ведаю, у Менску заўжды праездам. Крама Шапіры непадалёк, адзін квартал адсюль», – паведаміла дзявіца, недаверліва касавурачыся на калматага. «Тады чаму б нам не зрабіць круг простой выдатны сквер?» Андрэй Вікенцівіч махнуў рукою процілеглы бок. «Падазраю, Тэдзі там спадабаецца». З гэтым не пагадзіцца было складана, ды і сам шчанюк ужо направіўся ў акрэсленым напрамку. Усё ж такі, як хітра ён прыдумаў. Зразумеў, што ў дачыненні да пса ёй будзе цяжка спрачацца. А мабыць, гэта са шчырасці? Яны дайшлі да скрыжавання Петрапаўлаўскай з Захар'яўскай і перайшлі вуліцу, апынуўшыся ў карункавым цені Аляксандраўскага сквера. Панна прыкшына ўсё яшчэ была ўражана выглядам пачварнага Міро. «Фурман ваш надта да цыгана падобны», – з прадузятасцю сказала дзявіца. «А ён і ёсць цыган», – адказаў Андрэй Вікенцівіч. «Сапраўдны разбойнік, але ж як ладзіць з коньмі? Любата». Яўгенія Канстанціновна палічыла за лепшае не ўдакладняць, што тычыцца... Чаго тычыцца заўвага перад «але», аднак у галаве дзявіцы чамусьці ўсплыла згадка пра нейкія нядобрыя метады, аб якіх распавядалі трэцяга дня ейнаму татухну. Перад вачыма паўстала непрыемная карціна, як злы Міро пад сховам ночы распраўляецца з кампаньёнамі Падгорскага, што не ўпраўдалі ягонага даверу. Дзявіца скаланулася. Раптам праўда. А татухна дык толькі рады прымаць яго ў гасцях. Але ў наступнае імгненне Андрэй Вікенцівіч адцягнуў яе ад жахлівых думак і папрасіў распавесці пра першы і пакуль адзіны гарадскі фантан, які яны толькі што абмінулі. Дарэчы, і сам падзяліўся вельмі цікавымі разважаннямі датычна гарадскога добраўпарадкавання, апісваў гарады, ў якіх быў, і як зграбна там вырашаныя пэўныя рэчы. Панна прыкшына ажно заслухалася. Ёй знянацку захацелася пабываць ва ўсіх мясцінах, пра якія казаў Падгорскі. І вядома ж, разам з ім. А можа, гэта ён так яе вабіць, намякае, што здолее ўсё кінуць да ног Яўгеніі Канстанціновны, варта ёй толькі захацець? Паза размовай дзявіца нават не заўважыла, як яны дайшлі да крамы.
Падгорскі стэдзі пад пахай трапятліва чакалі, пакуль яна думала, колькі ўзяць бутэлечак за трамантам і таксама, мабыць, новую скрыню за лоўкамі. І тыя два падарожныя нататнічкі, а лепей тры альбо нават чатыры. Калі яны паедуць у гранд-тур, то ёй абавязкова трэба як след разжыцца канцелярскімі прыладамі, каб апісаць наведванне ў кожны горад самым дбайным чынам. Так, ён яшчэ не прапанаваў гэта ўслых, але ж цяпер можна ні ў чым не сумнявацца. А як прасоўваецца ваша крымінальная аповесць, пацікавіўся Андрэй Вікенцівіч? Ці хутка чакаць выдання? Вось ніколі і не зразумееш, усур'ёз ён альбо здзекуецца. Пан Прыкшына не стала ўдавацца ў дэталі, што Падгорскі патлумачыў іншым чынам. Не хочаце пакуль раскрываць інтрыгу? Так яна і скажа, што за мінулы тыдзень не напісала ні старонкі. Да якое там, а не радочка. А што ж чуваць пра золата, калі вяртацца да рэчаіснасці? Ён прыжмурыў мядовыя вочы. «Пра якое гэта золата?» – здзівілася Евгенія Константіновна. «Адкуль толькі дазнаўся?» «Ды кіньце, у ашмянах іншых турбот зараз няма, як адшукаць мех золатам, які быццам бы належыць вашаму інжынеру». Падгорскі падкруціў вус. «Калі я ехаў з Вільні, дык толькі пра тое і размоваў. Вось Снопін, навошта толькі пляткарыць? А можа гэта бясчасны Дзятлікаў? Але яму адкуль ведаць?» Адзначыўшы засяроджанне, якое зараз выяўляла яе аблічча, Падгорскі цёпла рассмяяўся. Значыцца, гэта праўда, зазірнуў у самую душу. Няўжо ж гэта адзінае, што вас цікавіць? Пытаннем адказала яна. Яўгенія, ну што вы? Ён заспяшаўся пераканаць яе ў адваротным і павёў далей. Не падумайце, што ў мужчынам у 30 год рухае аднахцівасць. Дык вам ужо 30? Якая добрая падстава нарэшце ўсё высветліць. Калі шчыра, то пакуль толькі 29. Але што гэта за ўзрост? Пагадзіцеся, гучыць несалідна. Яўгенія Константіновна раставала. Па ўсіх падліках сыходзіцца. Калі яны ўжо ўзняліся па Юр'еўскай і збочылі зноўку на Петрапаўлаўскую, каб вяртацца да яе дамоў, Тэдзі прабег па вуліцы далей ды заскочыў прачыненыя дзверы кандытарскай Вянгржэцкага, якая месцілася праз два будынкі. Панна Прыкшына прыпусціла следам за сабакам і знайшла яго ў надта задаволеным стане. Сам гаспадар ласаваў яе гадаванца мігдаловым печылкам. Ну, добра хаця б, што гэтым разам не ў гной галавой уціраецца. Яўгенія Константіновна трошкі пожурыла пса, што кінуўся прэч без дазволу, а тут падышоў з яе набыткамі і Падгорскі, які прапанаваў застацца ды выпіць кофе з пірожнымі. Усё роўна ж, ужо зайшлі. Ды і сапраўды, дынеру і звычайна пазней, то чаму б трошкі і не сапсаваць сабе апетыт? «Вам як заўжды, мадмуазель?» – запытаўся ў яе знаёмы афіцыянт. «Так, і калі ласка, спакойце паўтузіна эклераў з сабой», – папрасіла панна Прыкшына і хутчэй павярнулася да Падгорскага. Але ж ён зусім не з'ядаў яе позіркам, як ёй хацелася, а фішком глядзеў гадзіннік. Шчоўкнуўшы вечкам трошкі гучней, чым разлічваў, Андрэй Вікенцівіч спешна схаваў залатую цыбуліну ў кішэню і усміхнуўся, быццам гатовы далей услухвацца ў ейныя расповеды, а можа і ва ўласны, хто ж яго ведае. Дык, значыцца, яму ўжо надакучыла, пэўна, мае шчыльны расклад, каб задурваць галаву, як у наступнай дзявіцы. Выдатна! За суседнім столікам два немаладыя паны з пачуццём абмяркоўвалі чарговую хвалю антытурэцкага паўстання ў Боснії. «А вы што думаеце?» Яна намагалася прамаўляць роўным тонам. «Пра што?» – не зразумеў яе цяжкадум Падгорскі. «Пра вызваленне бедных сербаў ад магаметан!» Андрэй Вікенцівіч састроіў нейкую пакутніцкую грымасу ды адкінуўся на спінку крэсла. «Толькі не кажыце, што вы прыхільніца славянафільства!» Ён кпліва расцягнуў вусны і працягнуў. «А як жа ваша ўнутраная барацьба за аднаўленне мовы продкаў?» «Пры чым тут гэта?» – адмахнулася Евгенія Константіновна. «Няўжо можна спакойна сачыць за тым, як пакутуе цэлы народ?» «Аднак спачатку трэба вызначыцца з місіяй вызвалення», – прымірэнча сказаў ён. А потым пачаў нешта тлумачыць, быццам бы яна была маленькая і нічога не разумела, што адна справа абвясіць згуртаванне народаў вакол праваслаўя і ў чарговы раз у гісторыі скарыстаць рэлігію ў якасці апраўдання для вайсковага ўмяшання. Зусім жа іншая і значна справядлівейшая – заступіцца за прыгнечаных славян, рэлігійны аспект цалкам апусціўшы, бо ці ж яны заслугоўваюць вызвалення толькі праз прыкмету веры. А як жа быць з іншымі народамі, якія терпяць ад уціску больш моцнага супраціўніка? І чым ёсць гэтае славянства?
Ці ж не яшчэ адна выдумка ўлады надзеленых? Ну ды пані Яўгенія ведае, што маецца на ўвазе. Аднак жа самае прыкрае, што нават калі ставіць сабе мэты самыя вышэйшыя ды чыстыя, чарговага ваеннага канфлікту ўсё роўна не пазбегнуць. А роля імперыі ў гэтым дык будзе ўвогуле дваістая, не зважаючы ўжо на бессэнсоўныя ахвяры, бязвінную кроў і суцэльную разруху, якая за ўсім гэтым абавязкова станецца. Панна Прыкшына слухала яго, а ў грудзях уздымалася злосць. І кажаш слушныя рэчы, толькі нешта ў іх надта яе абражала. Ім прынеслі нарэшце кофе. Дзевіца схапіла філіжанку і адным глытком спустошыла яе. Годна ўзняўшыся на ногі, яна абвясціла: «Мне зразумела адно, бяздзейнічаць у такіх выпадках агідна». Яна схапіла тэдзі і пачала няёмка змяшчаць у іншую руку пакункі, але Андрэй Вікентьевіч зрабіць ёй гэта не дазволіў. Адняўшы і мяшэчкі з пісьмовымі прыладамі, і саму каробку з эклерамі, ён яшчэ і настаяў на тым, каб за апошняе заплаціць. Яўгенія Канстанціна спачатку адмаўлялася, усё ж такі яна дзявіца самастойная, але ж трошкі астыгнуўшы скарылася. Відаць, ён хоча загладзіць прыкрую размову і, мабыць, надумаў застацца на дзінер, але ж на вуліцы зноўку пачалося. «Я б не хацеў, каб вы падумалі, што я таксама належу да тых, хто можа толькі разважаць». Шанс закрыць тэму ён цалкам змарнаваў. Падгорскі пачаў казаць пра тое, што ўласную мэту жыцця ён бачыць не ў тым, каб весці бясконцую барацьбу, якая знішчае душу і сэрца, а каб навучыцца жыць па-сапраўднаму, з усёй чалавечай годнасцю. Але ж пазбегнуўшы ваенных сутыкненняў, бо час прыйшоў нарэшце жыць мірна. Хацеў бы ён змяняць наваколле in positive sense, не разбураючы, а наадварот ствараючы, аднак пакуль ён пачуваецца занадта адзінотным на сваім шляху. Але каб жа прамовы яго былі хаця б гарачымі, дык не, тон Андрэя Вікентьевіча быў амаль абыякавы. «Ведаеце, напярэдадні 63-го года мой дзед выправіў мяне вучыцца ў замежжа. Спачатку я ўпарціўся, хацеў застацца тут, бо ведаў, што рыхтуецца паўстанне, але потым зразумеў, што сталі завішамі ў рацыю», прызнаўся Андрэй Вікентьевіч. «Усё гэта пераўтварылася ў звычайнае збіццё, дзеля чаго я мусіў загінуць, як сотні іншых дурненькіх юнакоў». Яўгенія Канстанціна аслупянела. «Дурненькіх юнакоў? Ды што ён вярзе? А як жа годнасць? А справядлівасць, пра якую ён толькі што гугнявіў? Дык, значыцца, пакуль тут забівалі шлях, то ён адседжваўся ў якой-небудзь Германіі? Няважна, што ёй самой было 10 гадоў і жыла яна ў той час у Новгороде». Панна Прыкшына не памятала, што ўхварыла сэрцам за зямлю гэтую зусім не ўсё сваё жыццё. «Цяпер жа я сталы чалавек і магу зрабіць значна больш. Да таго ж мы мусім падладжвацца па ты абставіны, ў якіх жывём. Страчанага не вернеш, таму трэба рухацца далей». Маскальскі прыхвасцень, вырваўшы ў яго з рук мяшэчкі і клеры, дзявіца шуганула ў парадную. Пранеслася яна ў такой віхуры, што нават страшны Міро адразу зрабіўся неяк меншым у памеры. А вось Андрэй Вікентьевіч так і застаўся стаяць на вуліцы, следам не кінуўся. «Тэдзі!» – гнеўна крыкнула з лесвіцы пана Прыкшына, глытаючы слёзы. Пес, прыціскаючы вушы, подскакам пераадолеў прыступкі і апынуўся каля яе абцасаў, жаласна узняўшы лапку. Яўгенія Канстанціновна штурханула дзверы, грымнула пакункамі аб століку вітальні, нават не прыгадаўшы, што паб'юцца яе бутэлечкі з атрамантам, ды пабегла наўпрост да свайго пакоя з румзаннем, адшпільваючы капялюшык на хаду. «А дзе ж Андрэй Вікентьевіч?» – спытала наўздагон бабуля. Але панна Прыкшына не магла адказаць ёй што-небудзь выразнае. Панна Прыкшына ляжала тварам у падушку ды раўла. Як жа ёй было балюча. Час ад часу яна так імпэтна пачынала біцца галавой аб матрац, што ледзь не зламала сабе нос. Дыхаць дзявіца таксама не магла. І не з-за сціснутых лёгкіх, а таму, што прыйшоў час, як мае быць, спаражніць ноздры. Аднак не. Яўгенія Канстанціновна хацела пакутаваць. Яна пакахала чалавека, які быў нягодным калабарэйтар. Але ж эклеры! Яна адабрала ў яго эклеры, за якія заплаціў ён. Божа, які моветон! Такой ганьбы яна ўжо даўно не адчувала. Гэта было нязмыўна. Да дзінера яна не выйшла. Але ж пачуццё голаду было разбуральным, таму панна Прыкшына паклікала Агапку і папрасіла прынесці ёй гарбаты ды тую каробку, якую дзявіца пакінула ў вітальні. Уваходзіць каму-небудзь іншаму ў свой пакой дзявіца строга забараніла. Драму гэную яна хацела перажыць на самоце. Ну, толькі Тэдзі пусціла, калі пачаў шкрэпціся ў дзверы. Нават на Штейна і Татухну. Цалкам забылася. Калі дзявіца знішчыла без залішніх шкадаванняў апошні эклер,
Да яе зноўку пагрукалася пакаёўка. Прызнаўшыся, што на пачатку пабаялася турбаваць спакой панначкі, яна працягнула Яўгеніі Канстанціноўне каперту. Няўжо ён так хутка? Але ж не. Ліст пісаў ёй нейкі рах гольц, якога панна Прыкшына прыгадаць не магла. Дзявіца разарвала каперту і прагледзела некалькі спісаных буйным почыркам аркушаў. Напрыканцы значылася поўнае імя – Рахель, а ніжэй і ўдакладненне – з шынка пры дарозе з Велькаў на Ашмяны. Дык вось хто ёй пісаў, розум Яўгеніі Канстанціноўны адразу працверазеў. Шынка роўна пачала свой ліст з велягурыстых экскюзы, з якія на густ панны Прыкшыной можна было б скараціць разы ў тры. Давяралася дзяўчына панначцы таму, што адчувала, акрамя Яўгеніі Канстанціноўны ніхто ёй не дапаможа. Ісці да паліцыі сама яна баіцца, раптам толькі пагоршыць гэтым і так зыбістае становішча сваё і каханага Людвіга, і так на яе цяпер усе касавурацца. Таму спадзяваецца яна, што праз панну Прыкшыну здолее давесці да ведання следства сведчанні, якія яна пераканана, здолеюць нарэшце выратаваць інжынера. У лісце паведамлялася, што бацька Шынкароўны, дзякуй Богу, не далей як учора ачуняў, да атрымалася даведацца ад яго пра наступнае. Збілі яго людзі, што спыняліся ў іхнім шынку. І сапраўды, гэта тычылася злашчаснага дуката. Прынесла яго ў тую нядзелю, пакуль Шынкароўна бегала да панны Прыкшыной жоўта-квіточніца. Менавіта яе і знайшлі нядаўна мёртвай. Але дзяўчына не будзе пераскокваць з аднаго да другога і ўсё апіша па парадку. Жоўта-квіточніцу гэтую яна сваімі вачыма бачыла ў прыкрую пятніцу, калі ўсё і здарылася. Тушынка роўна зноўку нямала выбачалася, але ж паведамляла, што знімалася гэтая кабета наверх ні з кім іншым, як з самім фурманам. А калі ж праз дзень яна прыйшла да яе бацькі, то так і сказала, золата яна атрымала менавіта ад яго. Але ж пра гэта Рахель даведалася толькі ўчора. Калі яна вярнулася дадому з Велькаў, то бацька паклікаў яе ды проста паказаў манету, не тлумачачы, адкуль яна з'явілася. Быў жа ён надта радасны і сказаў, што здолее зрабіць цяпер някепскі гешэфт. Што азначала гэтае слова, панна Прыкшына не зразумела, але ж узялася чытаць далей. Спадзяванні шынкара маглі б спраўдзіцца, аднак жа іх, відаць, падслухалі тыя людзі, пра якіх яна казала на пачатку. Былі яны небяспечнага выгляду, да адразу ёй не спадабаліся. Але ж у шынку пастаяльцаў не выбіраюць, хто плаціць, той і жыве. З'явіліся яны зусім нядаўна, дзесьці за тыдзень да страшнага здарэння. Але ж у нядзелю збіраліся яны ўжо з'язджаць, Шынкароўна сама з імі разлічвалася пасля размовы з бацькам. Калі ж учынілі яны ўначы напад, яе замкнулі, так што сама яна пасведчыць не можа, але ж бацька ей наўчора сказаў, што гэта былі менавіта тыя тры урвіцелі. Шынкароўні шкада гэта казаць, аднак жа ў забойстве жоўта-квіточніцы вінаваты яе бацька. Разумела ж не наўпрост, але калі яго мучылі, ён прызнаўся, хто прынёс манету, хаця яе бандыты і не знайшлі. Якія ж страшныя людзі. Вядома, кабета гэтая займалася брудным рамяством, аднак ніхто не заслугоўвае такой смерці. Кажуць, што забітая яна была вельмі люта, але Шынкароўна не будзе марнаваць паперу на пераказванне розных жахаў, бо мусіць перадаць значна важнейшае. Рысы урвіцеляў яна добра запомніла і больш за тое упэўнена, што супадуць яны з апісаннем бандытаў, якія прыходзілі да фурмана. Мусіць жа, жонка ягоная іх пацвердзіць, бо чула дзяўчына, што толькі цудам не забілі і ўсю яго сям'ю, значыцца, бачылі ўсіх трох не толькі Рахель і яе бацька. Першы – маладзенькі яшчэ хударлявы хлопец з рудаватым валоссем, другі – ўдвая старэйшы, асаблівых прыкмет з твару не мае, але ж ёсць у яго загана, на левай руцэ не хапае аднаго пальца. Што ж тычыцца трэцяга, дык той увогуле цыган, а на мордзе гіцальскай яшчэ адно прабачэнне – шнар. Яўгенія Канстанціноўна адчула, як прабегся халадок па яе спіне. Яна перачытала апошнія радкі, ды з'явіўся перад ёю прывід Міро. Дык вось навошта ён пытаўся пра золата. Панна Прыкшына з імгненне паразважала і вырашыла, што адзінае выйсце з ейнага становішча неадкладна страціць прытомнасць. На сёння ўсё, але заўтра Яўгенія Канстанціноўна ачуняе і зноўку выправіцца разам з бацькам у Ашмяны, каб нарэшце паразмаўляць са Штейнам. Пока-пока!